5000 рэзервістаў у міністэрстве абароны назвалі колькасць асобаў, выкліканых на зборы ў межах гэтак званага правярання боегатовасці ўзброеных сілаў. Пра пачатак правярання баявой гатовасці ўзброеных сілаў Міністэрства абароны паведаміла 11 сакавіка. У ведамстве папярэдзілі пра магчымае перакідванне вайскоўцаў і тэхнікі дарогамі агульнага карыстання і чыгуначнымі шляхамі. Колькі ўсяго сілаў плануецца прыцягнуць і дзе будуць адбывацца манеўры, Генеральны штаб і Міністэрства абароны не патлумачылі. Затое назвалі гэткія захады адказам на вучэнні НАТО. Ваеннаабавязаныя рэзервісты, якім апошнім днямі актыўна выпісваюць позвы па ўсёй краіне, прыбываюць у 19-ю асобную гвардзейскую механізаваную брыгаду, што базуецца непадалёк ад Віцебску. Пункт прыёму на тэрыторыі злучэння працуе кругладзённа, рапартуюць у ведамстве. Брыгада ўваходзіць у склад паўночна-заходняга аператыўнага камандавання, заданне якога прыкрыццё балтыйскага кірунку. А дзе на тэрыторыі Беларусі правяраюць баявую гатовасць аб'яднанняў і вайсковых частак узброеных сілаў, зірнем падрабязней ужо цяпер на мапе. Згодна з інфармацыяй маніторынгавай групы «Беларускі гаён», у межах правярання боегатовасці за 10 кіламетраў ад пункту пропуску Каменны Лог на трасе М7 у Ашмянскім раёне сіламі вайскоўцаў 19-й брыгады зарганізаваны блокпост, узмоцнены адным танкам Т-72Б і баявою машынаю пяхоты БМП-2. Таксама вайскоўцаў брыгады разам з прызванымі рэзервістамі плануюць размесціць у іншым памежным з Літвою раёне, пастаўскім, непадалёк ад вёскі Падаляны. Тым часам беларусы ў сацыяльных сетках дзеляцца падрабязнасцямі таго, як іх ці іхных блізкіх выклікалі на зборы ў межах гэтак званага правярання боегатовасці. Людзі скардзяцца, што рэзервістам фактычна не давалі часу сабрацца і адпраўлялі ўчастку праз лічаныя гадзіны пасля нечаканага ўручэння позваў. Людзі не разумеюць, навошта такая тэрміновасць дзеля звычайнага тренавання. Со мной сослуживец, работает он в Витебском Булгазе. У него заработная плата 2000, потому что у него частые командировки за город, соответственно, высокая такая неплохая заработная плата. Я говорю, ну и что по деньгам? 800 рублей заплатили. Я говорю, подожди, у тебя зарплата 2000, а тебе заплатили 800 рублей, то есть 1200 ты потерял. Они говорят, он такой говорит, ну да. Я говорю, а ты узнавал почему? Он говорит, да. Говорит, узнал. Говорят, ты же 21 день пробыл, а не полный месяц. Получи, распишись за это, типа. Я говорю, круто. То есть у тебя 2 детей, ты вместо 2000 за работу, чтобы получил 800 рублей за сборы. Забирали людей сразу. То есть в 5 часов они пришли на сборы, и в 8 часов вечера их уже просто-напросто увозили куда-то. Кто там с района 100% уезжали в 8 часов, плюс-минус. Что касается швагры, его забрали, в 3 часа ночи. Да по сути, какая разница? Мне просто непонятно, вот такая срочность, всегда были сборы, пригласили тебя в военкомат, туда-сюда, 5-10. То есть через день, 2, 3, 5 неделю, там сборы ты едешь. Хорошо, человек хоть дела какие-то мог подвести и тому подобное. А тут повестку в руки, и не выходя из военкомата, мы едем добросовестно. Непонятная на самом деле ситуация, чтобы людей забирать вот так на сборы, раз, позвонили, и ты уже едешь. Наводит на определенные мысли это все, друзья. Нас поставили перед фактом. За один день пришли, принесли повестку, на завтра утром, в обед принесли повестку, завтра утром он уехал с вещами. И вот он сутки в автобусе, и может привезут домой, может оставят там, без понятия, не знаю. Слушайте, я не выходила замуж, чтобы отдыхать от своего мужа. Он у меня не тепличный, он не помидор, не огурец, чтобы быть тепличным. Я его люблю, и я люблю, когда он находится рядом с нами, тем более у нас очень маленький ребенок, нам только 7 месяцев.
А уже цяпер з намі на сувязі аўтар вядоўца міжнароднай праграмы «Прасвет» на белсайце Сергей Пеляса. Вітаю, Сергей. Канешне, з аднаго боку выклікае усмешку, так, асабліва тое, што кажа апошняя жанчына, яе закідваюць каментарамі, але з іншага боку, навошта такая аўральнасць? Чаму нельга зрабіць усё цывілізавана? Ну, дзеля таго, каб Лукашенко спаў спакойна, яны сапраўды хочуць праверыць, ці здольныя яны войска мабілізаваць у такім аўральным тэмпе. А можа быць, гэта яшчэ звязана і з акцыямі расійскіх добраахвотнікаў на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Паглядзіце, як супадае, да? Вучэнні натаўскія, яны ідуць некалькі месяцаў, Steadfast Defender, але вот у дадзены момант іх няма. То бок у Літве няма вялікіх натаўскіх вучэнняў, няма поводу, каб цяпер вось менавіта рабіць нечаканую праверку баявой гатоўнасці. А што ёсць, дык ёсць уваход расійскіх добраахвотніцкіх падраздзяленняў на тэрыторыю Расіі, які ўжо працягваецца шмат дзён. І ці не таму Лукашенко загадаў сваім ваякам правесці праверку нечаканую, каб з Літвы беларускае вызвольнае войска альбо нейкія іншыя там бандыты і партызаны не зайшлі. Яны ж пішуць в адным паведамленні і пра гэтых нейкіх там беларускіх вызвольных партызанаў, і пра НАТО, і пра праверку баявой гатоўнасці. То бок все гэтыя інфармацыі, все гэта звязана, так? То бок Лукашенко пэўным сэнсе, як у люстэрку, бачыць сітуацыю паміж Беларусю і НАТО, накладае яе на сітуацыю паміж Украінай і Расіяй. І бачыць, в прынцыпе, сябе як патэнцыйную цэль вось агрэсіі нейкіх там выдуманых беларускіх партызанаў. Але што, ён выклікаў 5000 чалавек каля гэтай лічбы, іх прывезлі ў вайсковыя часткі. Мы бачым, што пераважная, так я мяркую, большасць увогуле не хоча нікуды ехаць, не хоча нічым гэтым займацца, маюць страты ў заробках, праблемы ў сем'ях і гэтак далей. І што, гэтыя людзі ад чагосьці яго абароняць? Ну, канешне, не абароняць. Бачна, што беларусы не хочуць ісці з цывільнага жыцця грамадзянскага, так, прызывацца назад у рэзерв, з рэзерву дакладней, у рэгулярнае войска, бегаць па гэтых лясах, так, там халадно, кепска кормяць, зарплату не выплачваюць. Таму, ну, натуральна, што ніхто з асаблівым жаданнем з усмешкай не пабежыць абараняць Лукашэнку ад нейкіх там вызвольных партызанаў, хай сабе і выдуманых, так. А калі б НАТО і напала, што НАТО, канешне, не робіць, бо НАТО гэта абарончы альянс, то я думаю, што большасць гэтых ваякаў перайшлі бы на бок тых самых партызанаў ці жаўнераў НАТО. Таму гэта хутчэй псіхалагічны эфект, так, каб яму даклалі, што вось мы абароненыя, НАТО там хай сабе трэніруецца, але нашы рэзервісты нас абараняюць. Гэта, канешне, ну, трохі трагікамічна выглядае, улічваючы той факт, то фактычна паміж Менскам, то бок паміж Лукашэнкам і Літвой, на мяжы якой і трэніруюцца гэтыя вайскоўцы беларускія, фактычна няма войска. Все беларускія часткі знаходзяцца ў глыбіні, альбо на кірунку Польшчы. Ну, так склалася з савецкіх часоў яшчэ. Сергей, у гэтай сітуацыі ці не атрымліваецца, што рэжым увогуле, выклікаючы гэтых людзей, настройвае іх яшчэ больш супраць сябе? Сядзелі яны спакойна, працавалі, ні пра што не думалі, і раптам іх адрываюць ад цёплых месцаў, ад працы, ад дому, кідаюць некуды ў лес, і яны думаюць, ну, пачынаюць задумвацца многія, навошта ўвогуле ўсё гэта патрэбна, і чаму гэты Лукашенко уцягвае іх ва ўсё гэта? Ці не створыцца такая сітуацыя, што яны будуць яшчэ больш небяспечнымі для яго? Я згодны з гэтым адназначна. Канешне, нават добра, што лукашэнкаўскія генералы выклікалі некалькі тысяч беларусаў з цёплых хатаў у лес на гэтыя зборы. Можа быць, гэта свежае паветра на палігонах і лес каля літоўскай мяжы, ну, дазволіць беларусам падумаць. Калі хтосьці быў яшчэ не перакананы, так, у сваіх поглядах. Я думаю, што значная частка беларусаў падумае і пераканаецца, што все-таки гэта абсурд абараняць гэтую мяжу, которая нікому асабліва не патрэбная. Так? І менавіта гэтыя дзеянні выглядаюць як нейкія правакатыўныя, а не дзеянні НАТО, якія цяпер фактычна нічога не робяць ані в Літве, ані в Польшы. В дадзены момант у вучэннях НАТО Steadfast Defender знаходзіцца ў фазе перапынку.
Вось. Таму, да, я думаю, што гэта нават добрая навіна, што вось беларусаў прагналі па гэтых лясах, яны падумалі, што, можа быць, Лукашенко все-таки не мае рацыю ў гэтым. А што тычыцца нагнятання прапагандыстаў, бо яны робяць такія недвусэнсоўныя матэрыялы, крычаць усюды, што трэба рыхтавацца да вайны. Но вайну пачаў Пуцін, уцягнуўся ў гэтую вайну Александр Лукашенко, і тут усё відавочна. Ну, ніякіх пагрозаў НАТО не стварылі. Ці я памыляюся? Так. Ну, гэта сапраўды тыповая сітуацыя, якая называецца «на злодзеі шапка гарыць». Так? То бок рэжым Лукашэнкі, які з'яўляецца паводле заходніх дзяржаваў, паводле дакументацыі НАТО, дэкларацыі самміта ў Вільні ў Мадрыдзе саўдзельнікам у агрэсіі Расіі супраць Украіны, крычыць пра тое, што хтосьці там рыхтуе нейкія правакацыі на межы з Беларусю. Божа мой, каму гэта патрэбна? Літоўцаў патрэбныя правакацыі на межы з Беларусю? Гэта нікому не патрэбна. Зрэшты, ніколі гэтых правакацыяў і не было, акрамя нейкіх дробных чыста тэхнічных інцыдэнтаў, калі нейкі самалёт ці верталёт пералетаў праз мяжу. Ну, але гэта не сур'ёзна, гэта не можа быць падставай для пачатку вайны. Таму гэта як бы, ну, перакручванне, перакідванне з хворай галавы на здаровую, тыповая сітуацыя. А пры гэтым беларусы робяцца закладнікамі гэтай самай сітуацыі. Дзякую за гэтую размову. Аўтар ведоўца міжнароднай праграмы «Прасвет» Сергей Пелеса на відэасувязі.